Уладзімір Дубока. «Спагадае, хто бяздольны». Чытае Мацюшонак Аляксандра. Спагадае, хто бяздольны, і каму яна патрэбна? Слёз глыне, а рэшту вытры рукавом кашулі зрэбнай. І па сцежках, па дарожках, дзе трыпутнік і Чарнобыль, пройдуць босанькія ножкі, всё да долі, долю ж водаль. Там за лесам, там за пушчай, за сыпучымі пяскамі будзеш, дзетка, вочы плюшчыць, як падзьме пяскі вятрамі. А як пушча загалосіць стогалосым дзвенькам енкам, голем будзе шоркаць косы, жыгалём паруць сукенку. Напалохаешся, дзетка, ты з такога падарожжа. Кожны шолах, кожныя веткі тваё сэрца патрывожыць. А ты ўсё ж ідзі наперад, цераз цемру пройдзі змроку, хай цябе бадзёрыць вера, што да сонца недалёка. Сонца выйдзе, шлях асвеціць. Дойдзеш ты да мэты смела, знойдзеш тое ў белым свеце, што пры мачасе не мела.